день, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмімся з аповесцю Максіма Гарэцкага «Роднае карэнне». Твор напісаны з 1893 па 1938 гады. Максім Гарэцкі «Роднае карэнне». А яшчэ трэба паведаміць цябе, даражэнькі сынок наш, чытаў, лежачы на цвёрдай канапе пасля абеду, бацькоўскую пісульку студэнт-медык Архіп Ліпкевіч, што ў новай нашай хаце жыць мы дужа баімся. Архіп пацягнуў раз другі папяроску, абтрос попел на бляху, буркнуў пад нос: «Што за дзіва?» І, зацікаўлены, пачаў разбіраць далей закарушкі запэцкага на чарнілам пісьма. Здаецца, ні разу не было таго ў нашым сяле, што дзеецца цяпер у гэтай хаце. Ну і пісара ж знайшоў бацька сабе, уголас загаварыў Архіп, ніяк не могучы разабраць словы ў пісульцы. Ён ізноў зацягнуўся, вылаяў у думцы пісаку, што, нягледзячы на добры сялянскі пачастунак і 5 капеек, так дрэнна піша пісьмы, заўсім нечытэльна, і задумаўся аб далёкім родным сяле, аб міленькіх старэнькіх сялібах і садку, што сам з бацькам садзіў колькі гадоў назад. Як многа слаўнага ў нашых вёсках, сёлах, а тым часам, як яны непарушна мёртвыя ў жыцці. Час ідзе, угары, у воздухе лётаюць аэрапланы, дырыжаблі, пад вадой жывуць людзі, як на зямлі, перагаварваюцца на 1000 вёрст, даходзяць да таго, што думаюць замаражваць чалавека, наколькі трэба часу, і ўзноў ажыўляць яго. Усё ідзе шпарка ўперад, толькі нашу вёску, як абросшы мохам камень каля шляху, з мясціны не скранеш. Сумна, сумна. У 20 веку баяцца жыць у новай хаце. А чаго? Ну, пэўне, чэрці не даюць. Так, думаў, сумаваў студэнт. Мы ўжо і папа прывозілі, і свянцілі яе, але нехта засеў у ёй і не дае начаваць. Прачытаў ён і аж зазлаваў. Выдумаюць сабе усякіх дурацкіх зданнёў, дый, быццам дзеці, забаўляюцца. Як бы рабіць няма чаго. Эх! У прошлы чацвер пайшоў батрак начаваць у ёй, бо там халадней, а ў старой хаце аб цяперашнюю летнюю пару дужа душна, ды мухі спакою не даюць. А лавак у ёй мы яшчэ не наставілі, дык ён лёг на грубцы, бо мы цяпер яе не топім, і спаць там хораша. Студэнту было троху смешна. Якое ўжо, не пры нас будь казана, ліха здалося яму там, пісалася далей у пісьме, ці ён, можа, вечарам з дзеўкамі перажартаваў, ці, часам, да Міхаля ў карчму збегаў. Хто яго там ведае, а толькі не паспелі мы заснуць у старой хаце, як раптам заляскаталі нашы вокны так, што мы аж адразу папрачнуліся і надта папужаліся. Матка і кажа да мяне: ну прый, ці не біць нас хто лезе, што гэта робіцца? А я шусь да акна. Гляджу, ажно гэта батрак у адной сарочцы, без шапкі, босы, як адурэўшы, крычыць нема: «Дзядзечка, адчыняй хутчэй!» Адчыніў я акно, упусціў яго, а ён трасецца, зуб на зуб не трапляе. «Што такое? Што такое?» – запыталіся мы. Нехта ў новай хаце з печы мяне зваліў,
Злодзей, можа, ды там жа красці няма чаго, сказаў я, але батрак кляўся, бажыўся, што ў хату чалавек залезці ніяк не мог, бо ён на ноч залажыў чэп у прабой, засадзіў кіёк і слясак з клямкі выцягнуў. Ніхто ўлезці не мог. А нехта, нявідзімы, слізкімі, як вужакі, халоднымі рукамі схапіў яго за ногі і махнуў з печы на мост. І сапраўды ў батрака быў збіты бок і абдзёрты аб цэглу рукі. Нячысцікі завяліся там, ці што? Злосна смяяўся студэнт і падумаў, што батрак пабіўся з хлапцамі за дзевак і паддурыў старыкоў чартаўнёй, як найлепей. Архіп устаў з канапы і засігаў па святліцы ў задуменні. Затужыў трох і ўспомніў старога дзеда Міхалку, на каторага ўсе казалі, што ён 3 гады бегаў ваўкалакам. Сам Архіп некалі даваў гэтаму веры. Што за народ наш, беларусы? Уголас задаў ён сабе пытанне і размеркаваў, што доктарам будзе служыць на Беларусі і будзе збіраць матэрыялы аб духоўным жыцці свайго народа. А надоечы пайшоў начаваць ужо я і батрак удвух. І таксама прыбеглі ноччу ў старую хату, бо я прачнуўся, чуць не акалеўшы, пад зэдлікам, хоць заснуў на зэдліку. А на батрака нехта ўзваліўся і душыў. Незразумела, уцяміць няможна, што за штуковіна такая. Ламаў галаву медык. І на глыбіні яго душы пачалі капашыцца вобразы таемнага, страшнага, шчыра беларускага. Недарма быў Архіп, выліты яго дзед, што да смерці заўсёды крэпка маліўся Богу і тым часам лашчыў, як можна, дамавых, лесавых, вадзяных. Мы ўжо ставілі ў куце і пратэсы, псалтыр чыталі і псалмы пелі. Нічога, рады няма. Усяліўся нехта ў хаце і не дае спакою. Ці не параеш ты чаго, а то хоць хату разрый. Архіп задумаўся яшчэ больш. Дачытаў пісьмо, дзе пісалася ўжо, што кароўкі, дзякаваць Богу, пагулялі, малака даюць многа, жарабё прадалі зэліку, падсвінак здох, яблык урадзіла дужа многа. А потым ішоў цэлы ліст паклонаў ад белага лица да сырой зямлі. Студэнт памаўчаў троху, шчакануў пальцамі і тут жа падскочыў ад раптоўнай думкі. Паехаць самому дамоў на гэтую чартоўшчыну. Яблык, гуркоў, суніц, чарніц, маліны, грыбоў цяпер там. На сенакосе з касою гуляну, як у старыну калісь з дзяўчаткамі, знаёмства старыннае ўспомню, пацяшаўся студэнт. А старыя будуць рады. Думкі хмары яго разляцеліся. К чорту урокі, перадам вучанікоў таварышам, хопіць грошы, а то яшчэ зраблю ўзімку, як-небудзь узнясу за права вучэння. А цяпер жа ў нашай вёсцы, сяле закутным, рай. На другі дзень Архіп ужо тросся на жалезнай дарозе. Другая частка. Ну і коні ж твае, скрупадзёркі на шкуру прадалі, ці што? Запытаўся Архіп у балагольшчыка, дзівуючыся, што едуць яны цішэй некуды. А як жа? Быць вы тое ведалі, пане Лінкевіч, ведама, то ж крупадрожкі. Ну, паганяй, а то мы і кранню не давалачомся. Гэ-гэ-гэ, не, паслі мае лярвацкі, зацмокаў балагол, сцёбаючы пугаю па зямлі. Даеджым, пане, даеджым. Гэ-гэ-гэ, не. Коні лавілі пугу хвастом, дрыгалі нагамі і гультайліва траслі па калюгах балагольскую будку. Лес кончыўся. Выехалі на поле, дарога пайшла роўная.
Архіп залюбаваўся прыгажосцю летняга вечара. Сэрца ласуна да красы забілася дужэй у маладых грудзях яго. Наўкруг было так ціхамірна і так па-нябеснаму святочна і прыгожа. Цямнела. На захадзе гарэла зара. «Джунгу!» паляцеў жук. «Мэ!» замаркатаў у гары каля балота дзікі баран, Чэпік. Сеў недзе на купіне. Абапал дарогі было жыта ў копах і на карэнні, што не паспелі яшчэ зжаць. З ржанішча нёсся прыемны жытні пах. З логу ціхі, цёплы ветрык тхнуў сенам. На небе паказалася зорачка, другая, трэцяя. Го-го-го! Кацілася далёка па лесе. «Тропля, тропля, тропля!» клікаў нехта жарабя. Чутно ўперадзе на дарозе. «Скрыгы, скрыгы!» Вязуць нешта, ці снапы, ці сена, а можа і хвораст. «Не-не!» бадрыць коні паваждай, а яны цяжка ідуць па пыле. Толькі шлёп-шлёп, шлёп-шлёп. Чуваць здалёку. Чарнеюцца вазы далёка. Бліжэй, во, адразу вынырнулі. «Добры вечар!» ці далёка тут дабелі. А вёрст 5 набярэцца. З гакам дадае з-за воза другі голас. «Не!» паехалі далей і зноў скрыгы. На дарозе гоман. Ідуць з поля людзі. За гэтакі дзянёк пазамарыліся, напрацаваліся. З-пад лесу нясецца, коціцца песня. Жнеі ідуць ад Хаіма з падзёншчыны. І праца не бярэ маладых, красных на здароўе, круглавідых дзевак. О, песня! Яны пяюць. Загарэлася вячэрняя зара. А з другога боку ідуць са свайго поля жнеі, там пяюць. «Добры вечар, гаспадынька моя!» Маладыя, язычныя галасы смакуюць спеў, і ён рвецца са здаровай душы ў дужым, нехворым целе. «Ці зрыхтована вячэрыца твая?» Водгалас доўга ляціць па лесе. «Эх, і пагода ж, пагода будзе назаўтра». І жнеі, і гоман, і песні астаюцца патроху. Прыязджаюць ціхую вёску. Агнёў няма, сабака недзе гаўкнуў і змоўк. У пунях, хлявах жывуць каровы. А гаспадыні старыя, што зараней з поля прыйшлі, там з даёнкамі. Цур-цур, цур-цур. Праехалі мосцік, ярына пайшла, а на полі цямней ды цямней. Усё неба зорамі гарыць, дзіўнае, пекнае. Чароўнае хараство разліта ў ім. Драў, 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 сквярэцца драч, і ён сціх. Ціха, ціха. Не, вучуваць збоку яшчэ. Павялі начлежнікі коні ў лес пасвіць. Смяюцца, рагочуць, жартуюць. Нейкі скалазуб сумысна вугнава зацягнуў прыпеўкі. Не хадзі ты па балоту, не мачы ты ног, не любіся з багатаю, не паможа Бог, Бог. Ай-я-я, якоча, прадстаўляецца, каторы-то хлапчук. Багатая, гарбатая, а к таму ж і пышна, а бедная дык чэсная, як у садзе вішня. Трым-трым, трым-трым, у такт басуюць другія хлопцы, вясёлыя, радыя. Усё ў полі супакоілася, ані гуку. Архіп быў у добра далікатным настроі. «Краіна родная моя!» Мармытаў, пяяў ён ціхенька і думаў,
Што будзе праз 200, 300, 400 гадоў тут, наўкола? Калісь тут лясы былі дрымучыя, непраходныя. У лясах людзі пням маліліся і жылі са сваёю доля-нядоляю. Ішло жыццё, высякаліся лясы, загарцавалі па тутэйшых месцах людзі ваенныя, ратныя. Шмат костачак маскоўскіх, польскіх, казацкіх полягло між пустак, балот беларускай зямлі. Шведы, французы знаходзілі сабе тут вечны спакой. Божа, Божа, як гэта ўсё страшна і цікава! Паніч, загаварыў балагольшчык з нейкім жахам. Вы, мусіць, ведаеце, што ў гэтым балоце, што налева, колісь-то ў даўныя гады цэлы горад за нешта праваліўся скрозь доння. У ноч купальскую чутны званы падземныя, а каля кургана, дзе манастыр быў даўней, іншыя чулі, як манахі ў скляпах абедню правяць. А хто ж гэта чуў? Запытаўся студэнт. Усе. Як гэта хто? Каму траплялася познай парой бываць тут, апынуцца. Бывае так яшчэ, кажуць. Агонь нейкі над балотам бегае. Ты за ім? Ён ад цябе. Ты бліжэй, ён уцякае. Сіненькі такі, невялічкі аганёк. Кажуць, грошай схавана тут багата пад нейкім вялікім закляццем. Не дакончыў балагольшчык свае гутаркі, як далёка на полі паказалася на самай зямлі полымя. Гарыць нешта. То шугае ўверх яно, убок, то без сілы збягае ўніз. Чорная сцень, як чалавецкая фігура, прабегла па ім раз другі. Праз некалькі часу полымя ўспыхнула ў другім, у трэцім месцы. Балагольшчык змоўк ад страху. Коні вышэй паднялі галовы і закруцілі вушамі. Сам Архіп пачуў, як закалацілася ў яго сэрца і прыліплі на лбе валасы. Што за глупства? Уголас загаманіў ён, каб разумна абмеркаваць. Адкуль жа тут, у столькіх месцах начлежнікаў, на парыні, быць не можа, а яшчэ што ж? Балагольшчык ціха зацмокаў на коней, дрыгануў вожкі і нешта ціха шапнуў коням. А тыя пабеглі шпарчэй. Архіп здзіўлена глядзеў у поле, у цямноту. Ось так чартаўня! Ну і ўцям тут, што за справа? І калі мне робіцца неяк нядобра, то што было б з нашым батраком? І чэрці здаліся б, раздумляў студэнт, каб неяк выбачыць сабе сваё спужанне. Ён яшчэ доўга-доўга ўглядаўся на полымя, а яно было ўжо цішэй, не шугала так угару і патроху знікла заўсім. Балагольшчык маўчаў, пакуль не пад'ехалі к самай хаце Ліпкевічаў. Там ён, узяўшы грошы і пажадаўшы спакойнае ночкі, дабавіў неяк недаўменна: «Ды зданёш!» і паехаў начаваць к Міхалю ў карчму. Паважаныя дзеці, паважаныя бацькі, вось і закончылі мы чытаць першую і другую часткі аповесці Максіма Гарэцкага «Роднае карэнне». Калі ласка, ставце лайки, подписывайтесь на канал. Дякую вам за увагу!